Добрый день, поважанное господарство. С вами «Свобода премиум». Я, Юрий Дракохруст, и мои коллеги Виталь Цыганков. Виталь, привитание. Добрый день. И Сергей Навумчик. Сергей, добрый день. Привитание. Тема нашей сегодняшней гутарки – это жыццё и смерть белавежскага зубра, першага прэм'ер-міністра незалежнай Беларусі, сігнатара, падпісанта белавежскіх пагадненняў Вячеслава Кебіча. Вячеслав Кебіч памёр сёння ночью, памёр от ковида. В этом сэнсе, это сімвалічная такая сімвалічны знак цяперашняга часу. Я прапаную паговорыць про тое, что этот человек, этот политик значыў для Беларусі, для яе гісторыі, якія альтэрнатыўныя шляхі беларускай гісторыі, звязаныя з ім. Сергей, вот як вы ацэньваеце яго ролю, яго унёсак у станаўленне як незалежнай Беларусі, так і цяперашніх беларускіх парадкаў, назовем это так? Гэта вельмі складанае пытанне, бо сам Кебіч быў сапраўды складаным чалавекам. Няма ніякага сумневу, што гэты чалавек увайшоў у гісторыю, прычым у сусветную гісторыю ён увайшоў, безумоўна, са знакам плюс. Вось якраз такі як падпісант, пра што ўжо згадана, белавежскіх пагадненняў, мірнага спосабу распаду адной з самых крыважэрных на планете імперый за всю хіба гісторыю чалавецтва. Все ж таки это было зроблена мирно, хотя ўжо до гэтага моманту практычна все былыя рэспублікі, акрамя Казахстану, абвясцілі незалежнасць, але фармальна Савецкі Саюз заснаваў, і было нейкае цэнтральнае кіраўніцтва, і калі б хацелі, так сказаць, проліваць крыві, пазмагацца, то, конечно, гэта было б тое, у сувязі з чым там вайна ў Югославіі, распад Югославіі паказаўся б нейкім дзіцячым сном. Вот гэта для мяне, скажем, адназначна. Калі гаварыць пра ролю Кебіча ў станаўленні незалежнай дзяржавы, то тут якраз таки не все адназначна. Бо, напрыклад, вось на пачатку сваёй вялікай палітычнай кар'еры, я маю на ўвазе не тады, калі ён быў там сакратаром мінскага гаркома партыі ці другим сакратаром мінска абкома партыі, ці нават калі ён быў кіраўніком дзяржплана Беларусі, намеснікам старшыні сатміністра, а вот калі ён стаў прэм'ерам ён стаў весной 90-го года, і вось тады Васіль Быкаў выказаўся пра яго як пра прэм'ера надзеі. І вот мы тады маладыя, зусім яшчэ дэпутаты, маладыя ва ўсіх сэнсах, калі прыйшлі Верховны Савет, сапраўды патрапілі пад вот такую, многія, я ведаю, нейкую, я не назову гэта харызмай, але нейкую выклікаў ён сімпатыю Кебіч вот тым, што ён быў пазбаўлены некай такой бюрократычнай пыхі, ён ішоў лёгка на кантакт. Я не памятаю ніводнага выпадку, калі б да яго звяртаўся па нейкіх справах сваіх выбаршчыкаў, там розныя былі там справы, там ці шыфер знайсці, ці трубы пакласці. Ён весь час ішоў і насустрач гэтай праблемы вырашаў. Конечно, прэм'еру даволі лёгка там выдзеліць, не знаю, там 200-300 метраў трубаў, але я ведаю чыноўнікаў, з якімі немагчыма было абсалютна ні пра што дамовіцца, хаця толькі таму, што я дэпутат БНФ. Вот у Кебіча гэтага не было. І ён сапраўды у першы год так адчувалася, успрымаў вось гэтыя новыя нейкія прапановы. Конечно, он быў пад ціскам, ці, скажем, падпарадкаваны ЦК, ён быў членам бюро ЦК, але не будзем забываць, што калі на пачатку красавіка вось гэтыя тысячы рабочых пачалі страйкі, прыйшлі да дома ўрада, першым да іх выйшаў Кебіч. Дземінцей не захацеў выходзіць. Вот Кебіч выйшаў і з імі гаварыў, ён не баяўся гаварыць. Я могу сказаць таксама, што 25 жніўня 91-го года, вось калі тое самае знакамітае было выступленне, знакаміты выступ Пазняка, які паўплываў на рашэнне Верховнага Савета аб незалежнасці, дык ён яшчэ паўплываў і таму, што Пазняка падтрымаў Кебіч,
і гэта таксама паўплывала на рашэнне дэпутатаў, ну, як іх называлі камуністамі. Яны ўжо гадзіну як не былі камуністамі, бо была прыпынена кампартыя, але ён гэта падтрымаў. Але вот далей было яшчэ падпісанне беларускіх пагадненняў, і на гэтым я б сказаў бы, што вось пашла такая, ну, палітычная дэградацыя. Прычым я тут нават звязваю гэтую дэградацыю не столькі з ім самім, колькі вось з уплывам таго атачэння, якое вакол яго было. Сам Кебіч, вот як гэта не падасца дзіўным, хаця яго там асацыююць з карупцыяй, правільна асацыююць, вось ён як чалавек, мне падаецца, быў небагаты, яму гэтыя, так сказаць, грошы, ну, пастолькі, паколькі ён гэтым, так сказаць, не цікавіўся. Яго цікавіла нешта іншае. Ну, можа быць, нават нейкія такія амбіцыі. У нечым ён быў, магчыма, актор. Вось крыху такі ад Машэрава, тут яго штосьці такое было. А вось атачэнне ягонае, вось ягоныя віцэ все гэтай прэм'еры, там, канешне, было тое, што кажуць, тушы святло. Там многія просто ўжо ў першыя месяцы незалежнасці мелі мільёны. І яны яго вот цягівалі і потым пераканалі, што вот, ну, каб ужо так трымаць нармальна, каб не страціць, трэба ўвесці прэзідэнцкае праўленне, і гэта было зроблена. Вот ён, гэта, між іншым, ніяк не апраўдывае Кебіча ад палітыка, таму што палітык адказны за сваё атачэнне і адказны за тое, наколькі ён, ну, не падуплыўны, так сказать, нейкім такім вось ціскам там зверху, знізу, справа ці злева. Кебіч аказаўся ў гэтым сэнсе слабай фігурай. Давай дадзім слово Віталю. Так. Віталь, як і я, быў парламенцкім карэспандэнтам, сядзеў у ложы журналістаў і як бы ведаў не толькі тое, што адбываецца на трыбуне, але і ў кулуарах. Это з аднаго боку, з другога боку... Гэта было ў 90-е, Юля, трэба нагадаць нашым гледачам. Віталь, наколькі я ведаю, уважліва прачытаў некалькі кнігаў Вячеслава Кебіча, якія ён напісаў ужо пасля адстаўкі, вот, наконт чаго мы з ім спрачаліся. Вот. Віталь, ну а вот давайте все ж таки ваша ацэнка сумарна. Вот як бы это, ведаеце, меня вот часам таксама так здзіўляе такая асаблівасць нашай як бы культуры, што вот калі чалавека хаваюць, то звычайна і такога даволі сталага веку звычайна ставяць фотку яго старога. Не абавязкова часоў смерти, але, ну, не маладога, то есть, скажем, 84-летняму, ну, поставить фотку там 70-гадовага. Але чалавек жыў доўгае жыццё, ему было 20 гадоў, ему было 40 гадоў. І в этом сэнсе вот часам чалавек ацэньваецца па апошніх гадах, а чалавек жыў доўгае жыццё. І вот з улікам гэтага доўгага жыцця, як бы вы его ацэнілі? Ну, я адразу скажу, рэпліку кіну, што быў дастаткова ўражаны тым, як толькі што Сергей выказаўся. Мне здаецца, калі б вот в 94-м пік змагання з рэжымам Кебіча сказаць Сергею Наумчуку, што ён будзе дастаткова, ну, пазітыўна, в пэўным сэнсе, часткова пазітыўна выказвацца пра Кебіча, можа, ён бы і здзівіўся. Але гэта, ну, як бы дае гонар Сергею, што ён, нягледзячы на тое, што в той момант, да і пазней з Кебічам быў палітычным апанентам, вельмі радыкальна разыходзіліся, ён знайшоў, што добра і сказаць менавіта пра яго фігуру і асобу. І сапраўды, в пэўным сэнсе я магу згадзіцца, вось, калі казаць пра яго, ну, скажем, ранейшую палітычную кар'еру, да, скажем, 94-го года, пра які мы яшчэ паговорым. Так цікава атрымалася, што ў мяне в сям'і мой тата, які таксама ў гэтым годзе пайшоў з жыцця в лютым, ён быў аднакурснікам Кебіша. І яны пачыналі, заканчвалі то, што зараз тады называлася Беларускі політэхнічны інстытут, і пачыналі кар'еру, да, з той самай завадской прахадной, вось, нават на адным заводзе. І вот Кебіч, потым разышліся іх кар'ерныя шляхі, але Кебіч, ну, прайшоў все гэтыя прыступкі, вось чаму Сергей нарадзіла мяне жаданне гэта сказаць, бо ён прайшоў все прыступкі там ад звычайнага майстра, вось, потым да нейкага больш, там, на чарговая прыступка да дырэктара завода, і потым уже пайшоў в партыйную гаспадарчую кар'еру да прэм'ер-міністра. То бок, сапраўды, вот гэта
не было яго нейкага адрыву, скажем так, да, ад народных мас, паколькі ён з гэтымі масамі круціўся на любым этапе сваёй кар'еры. Таксама можна сказаць, што сапраўды вот калі его прызначылі, не толькі Васіль Быкаў, а менавіта ён успрымаўся, ну, як магчымы, ну, нават, скажем, такое асцярожнае слово рэфарматар беларускай эканомікі. І прытым не толькі там 25 жніўня, а і раней ён рабіў такія выступы вот пачатку 90-х, 91-м, ну, скажем, якія можна назваць за незалежнасць, тады это называлось за эканамічны суверэнітэт. Ён даволі рэзка выступаў супраць Масквы, которая вось не дае дастаткова суверэнітэту, і гэтым самым, ну, просто подрывае магчымасць беларускаму кіраўніцтву прымаць самастойныя эканамічныя рашэнні. То бок, сапраўды, на той момант, калі его прызначылі прэм'ерам, ён успрымаўся як, ну, такі прэм'ер, які можа правесці праз гэты цяжкі час, таму што ён не такі ідэйны, як іншыя камуністы, і ён больш практычны, і ён прыйшоў з вытворчасці, і ён ведае гэту самую вытворчасць. Вот гэта было до 91-го года. І потым, ну, як вот Сергей звярнуў увагу, гэта Віскулі, ну, можа быць, сапраўды палітычны пік. Ну, я тут, дарэчы, все-таки лічу, што все-таки менавіта рухавіком гэтага падпісання быў Станіслав Шушкевич, старшыня Верховного Совету. Кебіч все-таки, ну, пайшоў вслед за падзеямі. Ну, а потым уже то варта вспомніць, што даволі рана, уже в годзе 93-94 Кебіч стаў сам афіцыйна шкадаваць пра гэтыя Віскулі, стаў паўсюль в якасці, ну, спачатку прэм'ер-міністра, потым уже в якасці кандыдата в прэзідэнты казаць, што гэта была памылка. І, ну, фактычна, вот гэта, як Сергей кажа, одно з галоўных дасягненняў палітычных свайго жыцця, ён абсалютна дэзавуіраваў, ён ад яго адрокся і стаў выступаць за інтэграцыю з Расіяй, а потым уже, скажем, пасля таго, як Лукашенко прыйшоў да ўлады, нейкі час павагаўшыся, Кебіч стаў пастаянна выступаць на баку Лукашэнкі, заявляючы, што вось галоўны вораг это было БНФ, а мы з Лукашенком просто былі па два бакі адной барыкады. Мы стаялі па адзін бок, а БНФ, вот пра захадныя гэты Шушкевич з Пазняком былі па іншы бок. Так што ён сам даволі радыкальна свае гэтыя, ну, умоўна станоўчыя з нашага пункту гледжання палітычныя крокі сам дэзавуіраваў і сам іх пахаваў. Ну, а я дазволю сабе таксама выказаць некалькі сваіх і ўражанняў, і меркаванняў. Я лічу, што вот з пункту гледжання як бы гісторыі Кебіч будзе ўсё ж такі ацэнены станоўча. І не толькі за падпісанне белавежскіх пагадненняў, але і за тое, як бы мовіць, што ён зрабіў і што не зрабіў. Все ж таки, вот до 93-го года, это вот мы летась читали пераможныя рэляцыі про тое, што ввогуле гісторыя Беларусі пачалася з 94-го году. Але насамрэч, к прыходу Лукашэнкі да ўлады, у Беларусі фактычна, хай не хлемяжа, хай не ўдала, але былі створаны ўсе інстытуты незалежнай дзяржавы. Варта прыгадаць, што да 91-го года гэта ўсё былі філіалы маскоўскіх міністэрстваў, маскоўскіх ведомстваў, што Нацбанк, што войска, што, я не ведаю, метэаролагічная служба, што взять любую институцию, этого всего у незалежной Беларуси, у новородженной Беларуси в 91 году не было, а к 94 году так-сяк штосьці было зроблена. Больш таго, фактычна, як бы руками Кебіча в значнай ступені, я лічу, быў створаны, ну, так сказать, народжаны, ему дали магчымасць нарадзіцца беларускаму бізнесу. І в этом сэнсе многія з чальцоў цяперашняй як бы беларускага Форбса, яны адтуль, яны з 90-х, пачатку 90-х гадоў при Кебіче. І в этом сэнсе ён, ну, это быў не гайдар, скажем, але ён спрыяў гэтаму. Тое, што потом Лукашенко рэзка, так сказаць, спыніў і як бы памяняў траекторыю. Вот. А тое, што я хочу сказаць, што чаго ён не зрабіў многа з таго. Ну, вот недавно, дарэчы, Лукашенко
сказал, что вот, когда была выборчая кампания, то некоторые люди раили в Кебічу: Вячеслав Францевич, а може грохнуть этого Лукашенко? И я, до речі, эту историю чув от людей, близких до Кебіча, что такие размовы там были. Ну, на фоне того, что мы зараз бачим, тих норовів, які ми бачимо зараз, ну вот Вячеславу Францевичу не пришло в голову, бо он в этом сенсе, я бы сказал, был детем, все ж таки, при всем своем консерватизме, он был детем, по-перше, 20-го з'їзду партии, а по-другое, перебудовы. Он все ж таки был человеком перебудовы. И вот такие сталинские методы, вот ему уже, ну вот я не могу это зробить. Хотя при том объеме улады, при тех грошах, на которые можно было нанять бандитов кого завгодно, он этого не зробил. И в этом сенсе, скажем, ту же оппозицию, да, он лаяв, он спрачаўся з ёй, але, умовно кажучи, посадить на 15 суток там, ці на криминальные термины, ну вот просто в голове этого не было. Как так можно? Вот. И я бы сказал, что, ну вот, и я хочу нагадать, что когда он сыходил, когда он проиграл выборы, он сказал: вы еще пригадаете, мой брат. И как бы доволі хутка многие сказали: ну да, ну вот. Калі ён быў прэм'ерам, лаялі, такі-сякі, так сказать, не вядзе нас там в дэмакратыю, незалежнасць і гэтак далей. Ну а вот калі была магчымасць параўнаць, то вот как-то параўнанне оказалось, может быть, сапраўды на ягоную карысць. Сергей. Ну, пэўна, так. Я час ад часу чытаю такія іранічныя выказванні кшталту часы разгул кебічеўскай дэмакратыі, прычым не шушкевічеўскай. Все ж таки Шушкевич был, ну, вышэйшая дзяржаўная асоба, менавіта кебічеўскай, што правільна, таму што все ж таки рэальным кіраўніком быў Кебіч. І трэба сказаць, што вот тут трэба аддаць яму належнае, што ён мог браць на сябе адказнасць. Вось вы сказалі, што хтосьці з вас, ці ты, Юра, ці Віталь, што ініцыятыва падпісання пагаднення была у Шушкевіча, беларускага пагаднення. Ну, ініцыятыва, в прынцыпе, так сказаць, вот, пагаднення як таковога все ж таки сыходзіла ад Кравчука, калі ўжо казаць. Па ўспамінах Гайдара якраз таки Шушкевич, Станіслав Станіславович там займаў такую пазіцыю, глядзеў, а што вот старэйшыя таварышы, вот як Расіі, падпішуць ці не. Но, відаць, Кебіч глядзеў на Шушкевича, але я скажу одну, ну, не могу ее назвать сенсацыйнай такой сенсацыйным паведамленнем, бо я уже в одной кнізе про гэта пісаў, і каментуючы гэту мою кнігу у сваёй кнізе, Кебіч гэта не абверг, але гэта было давно, маладое пакаленне, і нават сярэдне можа про гэта не ведаць. Карацей кажучы, ініцыятарам вот гэтага спаткання у Віскулях быў Кебіч. Недзе у верасні, вот калі шла сесія, вот не першая гэта сесія незалежнасці у жнівні, а вот другая, там, дзе прымалі чырвона-белы сцяг, пагоню, гэтак далей, вот трое депутатаў і Кебіч, мы неяк так сутыкнуліся каля авальнай залі, там лесвіца, і Кебіч нам сказаў, што вот у мяне, хлопцы, ёсць такая ідэя ввогуле, знаете, што сабраць вот кіраўнікоў Украіны, Ельцына, паехаць з імі так 3 на 4 дні ці ў Беразінскі запаведнік, ці ў Белавежскую пушчу пасядзець, і неяк, вот, можа быць, так сказаць, крыху звузіць гэты все СССР, так сказать, как-то мы вот сами, ну, занадто шмат, вот гэты, там, Казахстан, Сярэдняя Азія, вот тым больш незалежны, мы неяк так самі, ну, штосьці вот он такое казаў, і один депутат, Глушкевич Евген, он уже не жыве, и он сказал: о, возьмите и нас. Ну, я промолчал, потому что неяк такая идея, она была не оформленная. Ну, подтвердить гэта мог бы яшчэ один удзельнік гэтай сустрэчы, але, відаць, он гэтага не зробіць, Александр Лукашенко. Я не памятаю, что он тады гаварыў. Здаецца, может быть, он таксама прасіўся з Кебічам, бо, ну, пабыць там каля Ельцына, каля Кравчука, гэта было прэстыжна, напэўна нават. Але вот такая ініцыятыва ад Кебіча была. Што датычна, вот, Юра, твоей гэтай заўвагі, як ён войся в гісторыю,
Я все ж таки лічу, што вот Кебіч у беларускую гісторыю, калі вот не глядзець на гэтай безумоўна станоўчую ролю, ну подпіс, так ці інакш подпіс паставіў пад беларускім пагадненнем. Калі на гэта ад гэтага абстрагавацца, то мне падаецца, што ён войдзе як чалавек, які не змог скарыстаць тыя магчымасці, якія ў яго былі. Вот адразу пасля абвяшчэння незалежнасці у верасні, у кастрычніку 91-го году ён мусіў бы перафарматаваць урад, увесці туды новых людзей, там з БНФ, аднекуль яшчэ экспертаў, каб хутчэй правесці тыя рэформы, якія, хаця і пачаліся, правільна сказаў Віталь Цыганкоў, што ў прынцыпе ўжо у другой палове 90-го года пэўныя рэформы пачаліся. Мы крытыкавалі Кебіча за тое, што все это вельмі павольна ідзе, але все ж таки гэта ішло. І сапраўды на сесіях тады яшчэ Верховнага Савета Кебіч выступаў і на пленумах ЦК якраз таки з такімі, ну, па тых часах з прагрэсіўнымі эканамічнымі установкамі. Гэта зусім не былі тыя, скажем, ліберальныя ідэі, якія потым выказывалі там ці Гайдар, ці Чубайс, але і тое, што было зроблена Гайдарам і Чубайсам, я б таксама, мягка кажучы, не ідэалізаваў. Вот, мне здаецца, самая вялікая віна Кебіча, калі мы будзем казаць пра віну, гэта тое, што ён паддаўся свайму вот гэтаму корупцыйнаму атачэнню, гэта раз. Па-другое, што сапраўды яму хацелася сканцэнтраваць у сваіх руках усё больш і больш уладу. Вот гэтае увядзенне прэзідэнцтва, я лічу, што это была самая ягоная глобальная памылка. Ясна, што ён яго возіў пад сябе, скарыстаў яе Лукашенко. Так, я цалкам згодны з Юрым Дракахрустам у тым, што не было абсалютна... Вот паглядзіце, за 91-ю палову 94-го года, нават 94-й, не было ніводнага палітычнага зняволенага. Я маю на ўвазе ад моманту абвяшчэння незалежнасці. Вот ніводнага палітычнага зняволенага. Толькі калі Шушкевіч змяніў грыб, пачалі затрымліваць там, ну, людзей за нейкія пікеты, гэтак далей. Правда, тут же адпускаць, але міліцыя гэта рабіла. Але вось так вот нейкіх пасадкаў на 10, на 15 сутак, пра гэта не было гаворкі. И этого не было нават в красавіку 91-го, когда десятки тысяч людей... Ну так. Хотя в красавіку 91-го яшчэ фармальна існаваў Савецкі Саюз, ну реально ён існаваў. Значит, у мяне часто вот чым я не згодны з маім калегам па апазіцыі Олегам Трусавым, які пастаянна кажа, што калі б быў Кебіч, ён бы Беларусь бы здаў. Вось я якраз таки лічу, што калі параўноўваць Шушкевіча і Кебіча, гэта вот той выпадак, што Кебіч, скажем так, меншае зло. Я абсалютна перакананы, вот абсалютна перакананы ў тым, што не было б ні змены бел-чырвона-белага сцяга, замены на савецкіх сімвалаў, хоць Кебіч быў, так сказаць, плоць ад плоці, здавалася б так, там камуністам, не было б змены статуса беларускай мовы, гэтага таксама не было б, ну і не было б таго тэрора, які вот мы бачым апошнія тыдні, апошнія месяцы, ну і ввогуле ён бы, конечно, не затрымліваўся б там больш за адзін ці нават за, ну, можа быць, максимум 2 тэрміна. Вот тут у яго было нейкае сумленне. Вот ён не быў таким абсалютна адвязным чалавекам. Все ж таки, вот, я вот думаю, яшчэ з чым это звязана. Вот гэта вот пакаленне, вот Віталь прыгадаў свайго бацьку, значит, я могу свайго прыгадаць, ну, Юрын бацька быў старэйшы, бо ён ваяваў па часе вайны, а вось наши бацькі, як і Кебіч, гэта было пакаленне дзяцей вайны. Гэта было пакаленне дзяцей вайны. Яны перажылі ў дзяцінстве, ну, страшные абсолютно рэчы. И голод, это были все простые селянские, так сказать, семьи. В всякім разе, наколькі я ведаю, Кебічу, і Віталя, і у мяне, у бацькі. І яны перажылі сапраўды, яны спазналі, что такое холод, что такое сапраўдная беда. І рабіць вот нейкае зло адмыслова не. І вот як не дзіўна, вот, калі памёр Зіменцей, я таксама напісаў быў наконт смерці блог, і сказаў, што вось як не парадаксальна, але ён выклікаў, вот, пры тым, што абсалютна палітычна мы з ім былі просто на розных полюсах, але так атрымалася, што, скажем, вот Кебіча, ну, в силу сямейных абставінаў, скажем так.
Я з ім жыў у Віцебску в адным доме, я бачыў, што это чалавек такі абсолютно сціплы, і в прынцыпе ён быў прыстойны чалавек. Ну вот па мерках, так сказать, вот тых савецкіх, скажем так. І ён не рабіў подласцяў. Вот я думаю, што я і пра Кебіча мог бы сказаць так, што гэта быў чалавек, які ўсё ж такі, пры тым, што палітычна, я падкрэслюю, я з ім абсалютна разыходзіўся, не згодна, я лічу, што он страціў шанс і мог бы павесці Беларусі ў іншы накірунак, а штурхнуў яе вот у бездань. Ён не рабіў подласці. Як чалавек, хутчэй плюс, чым мінус. Як палітык, для Беларусі хутчэй мінус, чым плюс. Виталь, ну вот и вы, и Сергей уже указали про то, что, ну, фактично Кебіч был советским человеком, он был человеком своей эпохи, але я хочу подкреслить, что менавіта своей. Вот Сергей подкреслил, что это был дитя войны, что было дитя войны этот человек. Я все-таки настаиваю на важности того, что это поколение 20-го съезду, это поколение перебудовы, у якім ён таксама удзельнічаў. Вот этот дух часу ён у значным ступені яго сфармаваў. І ввогуле вот такое ўражанне, што вот яго як бы траекторыя ўжо ў незалежнай Беларусі, это такое як бы ён як бы пяціўся наперад. То есть ён глядзеў мінулае, для яго все гэтыя савецкія рэчы былі важныя, і он в іх верыў, он не быў абсалютным цынікам, на мой погляд. Вот. Але ўсё ж таки рушыўся. І вот в этом сэнсе і тое, што ён і падпісаў белавежскія пагадненні, мог не падпісаць, дарэчы, просто адмовіцца падпісаць. І тое, як ён, скажем, спрыяў развіццю бізнеса, як ён спрыяў фактычна усталяванню інстытутаў незалежнасці дзяржавы, можа і не хочучы гэтага, але ён это рабіў. Ён не казаў, як Лукашенко, я папалзу на коленях в Москву. А вот ваш адказ, калі б пашанцавала Кебічу, калі б Кебіча абралі прэзідэнтам в 94-м годзе, то все было прыкладна як пры Лукашенку. Ці это была бы такая, ну, скажем так, Украина Кучмы, с значно большей демократией, магчыма, с большей коррупцией, с таким большим бардаком, але, ну, вот это был бы все-таки рух такой покручистый, так бы мовить, але рух у демократию, а не... То есть, как сказал Лукашенко, я за цивилизованным светом свою Украину не поведу, но вот Кебіч бы вел все-таки к ней. Да. Так, я безумоўна лічу, што гэта вот добры вы паралель правялі. Украіна Кучмы, да, это было безумоўна так. Нічога не было б так, як пры Лукашенку. І калегі ўжо сказалі, і сапраўды, ён был чалавек нейкіх правілаў, і маральных, і этычных, і правілаў, можа быць, нават вот сфармуляваных тым, што ён был все-таки номенклатура, а гэта пры всім пры тым сапраўды, ну, вот не такі выскачка, як Лукашенко, які выскачыла, ему все можна, ему все дазволена. Кебіч разумел, што можна, што не дазволена, нават пры тым, што часам мог бы сам мець розныя меркаванні на нейкі конт, але ну, не было пры ім ні палітвязняў, ні забойстваў палітычных, і не было бы, каб ён стаў прэзідэнтам. Гэта таксама, мне здаецца, як даволі відавочна можна меркаваць. Ён, нагадаю, прыходзіў на з'езд таварыства беларускай мовы недзе в канцы вот уже свайго кіравання, там 93-ці, нават пачатак 94-го, гаварыў пра тое, як кабінет міністраў пераходзіць на беларускую мову. Ну, тады была такая агульная, ну, скажем, ситуация, але при гэтым ён же мог занять такую позицию супраць беларусізацыі. Нет, ён ёй, ну, скажем, не то что падпарадковаўся, но ён ее проводил дастаткова так спокойно, по цяперашніх мерках, можно сказать, в параўнанні з тым, што зараз ёсць даволі, скажем, паслядоўна яна праводзілася в Міне. Вось в асобных міністэрствах ужо калегіі праходзілі на беларускай мове. Это до того, не до того, што ён такі был прыхільнік беларускай мовы, а до того, што ён был менавіта прыхільнік нейкіх правілаў, нейкіх кансенсуса, калі ідзе вот і той же, што яму сапраўды было бліжэй за ўсё, гэта бізнес, гэта вытворчасць. І тут ён мог быць, ну, не гайдарам, ясна, і чубайцам, але тым чалавекам, які развіваў бы беларускі бізнес, і ён его развіў да таго, калі ўжо прыйшоў Лукашенко і всіх, скажем, першых асобаў бізнеса, это Пупейка, там, гэта Дайнова, кебічевской эпохі, іх просто переламілі, хто сел, хто з'ехаў.
Вось, тому что вот можно б только уявить, кем бы они стали, как бы в 94-м, 95-м Лукашенко не стал их всех ломать. Это они все годованцы вось экономичных часов, ну, можно сказать, Скебича, покольки, но все-таки Шушкевич в меньшей степени занимался экономикой. И другое пытание, мы еще не закранули, ці мог Кебіч перамагчы. С одного боку, здаецца, вот мне здавалася доўгія гады, что ну вот Позняк альбо Лукашенко настолькі былі пратэсныя настроі, як бы моцныя. З іншага боку, все-таки вось мы бачым, як менялась тая ж сацыялогія, калі яна была тады, і што яшчэ в сакавіку, пачатак кампаніі, красавіку Лукашенко не меў ніякіх такіх пераможных працэнтаў, што ён рванул менавіта за апошні месяц, за чэрвень, і дзякуючы чаму? Два першых фактара. Першае, што сам Кебіч не змог заключыць дамову аб рублёвай зоне з Расіяй. Мы ведаем гэтыя пацэлункі, ён это хацеў, і, дарэчы, гэта ставіць таксама пытанне, мы зараз, можа быць, занадта станоўча пра яго кажам, то, як ён ставіўся бы, ну, не то, што да незалежнасці, а да саюзу з Расіяй. Безумоўна, Кебіч бы его заключаў. І тут пытанне пра то, што Лукашенко в сілу сваёй, ну, вот менавіта гэтай адмарожанасці і асабістага нежадання камусьці падпарадкоўвацца, ён в пэўным сэнсе больш гэтыя гады як бы стаў прыхільнікам суверэнітэта, а Кебіч был бы больш прыхільнікам того, што прыносіць эканамічную выгоду. На той момант это был саюз з Расіяй, ён бы саюз з Расіяй праштурхоўваў, не ведаю, ці дазволілі, ці былі б сілы ў беларускага грамадства, беларускай апазіцыі нацыянальна арыентаванай не дазволіць гэта. Но факт, што калі б ён стаў прэзідэнтам, не будзем, я думаю, ніхто з нас не будзе это адмаўляць, ён бы, безумоўна, нейкую рублёвую зону, саюз з Расіяй праштурхоўваў бы всеми силами. И вот ему это не удалось, там, ну, частково, скажем, из-за того, что Богданкевич со Национального банка не захотел подписывать, может, по іншых причинах, але эта рублевая зона не была заключена, я думаю, Москва этого не хотела, так само в тем лику. И его рейтинг вельми моцно просел, а Лукашенко после так званого стрела в Лиозна, мы уже казали про то, что Лукашенко, может, так само почул, что есть такие размовы, что его прибрать, и вырашил на этом сыграть, взял и устроил... Сам организовать на себя да, замах. сам устроил на себе псевдозамах и набрал на гэтым очки. Карацей, калі в сакавіку яшчэ Кебіч был кандидатом галоўным, то уже в чэрвені был Лукашенко. Не все так было однозначно, як мы зараз бачим. Сергей, вы что, ты хотел что-то сказать? Ну, я думаю, что у роўнай ступені Лукашенко і Кебіч хацеў вот гэтай рублёвай зоны і гэтак далей, просто былі свае, так сказать, ну, некія ўнутраныя прычыны, ну, магчыма, конечно, бо штосьці магло б быць падпісана, але вот тут мы павінны не упускаць адзін момант. Я ўсё ж таки перакананы, што не было б таких масавых фальсіфікацый на выбарах, як яны былі ў 95-м годзе. Ну, па-першае, не было б рэферэндуму пра змену сімволікі, і гэтак далей, і Беларускі народны фронт, і дэмакратычныя партыі мелі б сваіх прадстаўнікоў у парламенце, а галоўнае, што не было б спыненае вот гвалтам, не было б спыненае нацыянальнае адраджэнне, як оно было спыненае Лукашэнкам просто гвалтам, ну, в літаральным сэнсе і пераносным у пачатку 95-го года. І нам, я маю на увазе, калі кажу нам, я маю на увазе беларускаму грамадству, не хапіла літаральна 4-5 гадоў, каб вот вырасла, узгадавалася і ўжо прыйшло ў палітыку, у сферу бізнеса, можа быць, кіравання і гэтак далей, такое сацыяльна актыўнае жыццё, вот тое пакаленне, якое, ну, іх называюць дзецьмі перабудовы, скажем, пры Гарбачове, раннім Гарбачове, яны в 95-м годзе сапраўды яшчэ в школе вучыліся, і тады вот гэты працэс быў бы непазбежны. Тады б гэтыя ілюзіі, якія адчулі, вот гэта, яны адчулі вот гэта дыханне кісларода свабоды, пах, так сказать, гэтай свабоды, незалежнасці, яны б ужо не сталі б здаваць просто незалежнасць. Не сталі б здаваць хаця б таму, што ім гэта было б выгодна, як, скажем, ну, атачэнню Лукашэнкі таксама было выгодна гэтая незалежнасць, бо яны былі абсолютно бескантрольныя, маглі красці, што яны зараз, так сказать, і робяць. Але тое пакаленне, якое выгадавалася вот пры 4-5 гадах парламенцкай дэмакратыі, ну, ці нават прэзідэнце Кебіча, будзем так казаць, але пры наяўнасці прадстаўніцтва дэмакратычных нацыянальных сіл у парламенце, яно было б нацыянальна свядомым, я ўжываю слова «свядомае», як і слова «змагар» толькі ў станоўчым сэнсе,
вот змагары таму і з'явіліся, вымушаны з'явіцца, бо свядомых просто прыдушылі. Дык вот, была б ужо зусім іншая Беларусь. Яна б шла значна больш, ну, цяжэй да свабоды, цяжэй да дэмакраты, чым бы, скажем, яна б шла пры Пазняку, але яна все ж таки прыйшла. Пры Лукашэнку гэта адназначна было спынена, у 95-м годзе спынена адраджэнне, а референдуму 96-го года была добита конституцыйная законнасць, і все было заморожено і откинуто до Сталина, і вот мы сёння маем тое, што мы маем. Добра, дзякуй, вялікі калегі, дзякуй, Віталь, дзякуй, Сергей. Ну, а Вячеславу Францевичу вечная памяць і зямля пухом. Паважаныя гледачы, за далейшымі падзеямі ў нашым жыцці, магчыма, не настолькі горкімі, кепскімі, вы можете сачыць на YouTube-канале «Свабода Прэміум» і ў тэлеграме